Добрий день, поважані сябри, шановні гості. Ми раді вітати вас у Національній бібліотеці Білорусі. Розпочав нашу зустрічу оркестр заслуженого колективу Республіки Білорусь «Музична капела Сонорус» і солісти капели Наталія Весельонок і Поліна Шайковська, дирижер Марина Третьякова. Дякую вам за неповторну атмосферу святла і любві. Менавіта любоў складае сутную аснову Бібліі. Кнігі, якая сярод іншых духоўных і філасофскіх трактатаў мае асаблівую вартасць. На працягу многіх стагоддзяў яна заставалася галоўнай крыніцай духоўных і інтэлектуальных традыцый.
натхняла чоловіка на найвялікші і самі високородні справи і викликала на рахунок сумління за його низькі учинки. Нездарма эта книга самая вядомая и читаемая в свете. Уявіце сабе, яна перакладзена больш чым на 2000 моў, а яе штодзённы тыраж складае больш за 30 000 асобнікаў. Праз шматлікія рукапісы і выданні кнігі кніг паўстае гісторыя усяго чалавецтва. Сёння у Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі открывается международная выставка «Беларусь и Библия», якая адлюстроўвае доўгі і складаны шлях стварэння, распаўсюджвання і захавання самай уплывовай кнігі ў свеце. Для адкрыцця выставкі мы запрашаем да мікрафона дырэктара Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі Романа Сцяпановича Матульскага. Добрый день, высокие гости, шановное господарство, дорогие коллеги и сябры. Мы очень вдячны, что сегодня вы пришли до нас, пришли на открытие выставы незвычной, выставы, присвяченной головному помнику культуры человечества, помнику о реальной истине, посвященной Библии. Основная миссия Национальной библиотеки кожной краины – это заховывать духовную спадщину своего народа и знакомить с огульночеловечными, огульносусветными коштовностями. Уже больше 1000 годов белорусы живут по библейским заветам. И тому нема нічого дивного, что наша библиотечная справа, наша книжная справа неотрывна от Библии. Колись, больше 1000 годов тому, первые монахи привезли книгу Священного Писания на Беларусь. С этих часов у нас заховалась и память, и материальные коштовности. Первая библиотека на Беларуси, яку ми пам'ятаємо, це була бібліотека Полоцького Софійського собору. Підкреслюю, бібліотека собору, якої в ці часи сповнилося амаль 1000 років. На жаль, вона пропала в історії, але по тих невеличких звістках, які до нас дійшли, основна частка її фонду – це були біблійські тексти, це були релігійні тексти. Перші рукописи, які заховалися, про яких ми ведаємо з нашої історії, це якраз фрагменти книг Священного Писання. Туровське Євангеліє, Полоцьке Євангеліє, Слуцьке Євангеліє. Їх зараз нема оригіналу на Білорусі, але нам вдалося разом їх з нашими науковцями, бібліотекарами, святарами узнавати. И они сегодня есть на нашей выставе. Зовсім не дивно, что первая книга, яку выдали Беларуси, была менавіта Библия. В минулом году мы святкували 500-годие белорусского книготолкования. И Франциск Арена заклал традицию, яка на этой выставе вельми прослеживается. Все видавецтва першие, які створалися на Беларуси, первую книгу, яку вони видавали, это была менавіта Библия. Библия – это та книга, по якой тисячогоді жили и живут белорусы. Книга, по якой учили детей читать. Книга, по якой писали законы. Книга, якой керовались в штоденном житті. И мы, дякую Богу, не один в сусвете. Потому что сегодня на нашей выставе мы представляем Библию от предыстории, от того, как она народилась и как она шла по свету. Незалежно от того, в якой частці книга друкувалася, в якій країні вона переписувалася, на якій мові вона існувала. Але в ній записані основні духовные
каштоўнасці ўсяго чалавецтва. Шануй бацька і маці сваіх. Не забівай, не ўкрадзі, не падманывай, не жадай добра чужого. Это тыя істины, яким зараз следують верники самых розных конфессий, самых розных сусветных религий, незалежно якими словами и буквами не написано. И навіть те, кто относит себя до атеистов, свои моральные кодексы тоже записывают этой истины. И этим керуются в своем житті. Нам хотелось на этой выставе представить в нашей краине огульночеловеческую каштоўнасць, подтвердить, наколькі все человечество маленькое и наколькі мы все об'єднані одной системой каштоўнасці. Але, кажуть, коли б все так було добре, ми, певно, з вами жили в раю. На жаль, це не так. На жаль, є війни, на жаль, є сплечки, на жаль, є катаклізми. І тому ми вирішили, що коли ми сьогоднішні молодые люди будем частее звертаться до этих элементарных истин, памятуя про эту книгу, может этот сусвет станет крыху лепей. Я хочу щиро подякувати наших партнеров, наших коллег из Сполучених Штатів, из Великобритании, из Израиля, из Кореї, дякуючи намаганням яких цей проект був реалізований. Особлива подяка професору Карлу Скотту, який став нашим сябром, соорганізатором, і ведом, і майстерство, і дипломатії якого ця вистава вдалася. Я щиро вдячний своїм колегам, співпрацівникам Національної бібліотеки, волонтерам, координатору проекту, своєму наміснику Олесю Сушу за ту працю, яку вони вклали в тим ліку опошні дні для того, щоб ця вистава відбулася. І зрозуміло, що реалізувати такий масштабний проект без підтримки держави було б неможливо. Я виказую щиру подяку Міністерству культури нашої країни і в особі Міністерства культури всім державним органам, які сприяли нам в організації цієї вистави. Жадаю всім вам приємного знайомства з експозицією. Дякую. Дякую, Роман Степанович. Поважані сябри, зглядіться, що Біблія – це книга, яка володає значним культурним і соціальним впливом. Яна натхніла сусветныя рэлігіі, стала крыніцай традыцыйнага права, маральнасці і светапогляду. Яе ідэі і вобразы складаюць духоўную аснову, якая вызначае менталітэт грамадства. Да мікрафона запрашаецца намеснік міністра культуры Рэспублікі Беларусь Александр Анатольевич Яцков. Шановне господарство, дорогие сябры, щиро вітаю вас на адкрыцці выставы «Беларусь и Библия». Это мерапрыемства, на якім мы ўпершыню маем унікальную магчымасць убачыць сапраўдныя старажытныя тэксты велізарнай духоўнай і гістарычнай каштоўнасці. Кніжныя помнікі, якія вызначылі напрамкі развіцця заходняй цывілізацыі не толькі духоўнага, але і палітычнага, навуковага, эканамічнага і сацыяльнага. Цяжка уявіць той бок нашага жыцця, на якія не паўплывалі тэксты Бібліі. Назва выставы звязвае агульначалавечую каштоўнасць. Гэта Біблію з нашым родным краем. Сапраўды, беларускія біблейскія помнікі займаюць на выставе пачэснае месца, і многія з іх цесна звязаны з імёнамі вялікіх беларускіх асветнікаў. Як вядома, з перапісаннем іх Бібліі і стварэннем на іх аснове ўласных твораў звязаны імёны знакамітых беларускіх асветнікаў Ефрасіні Полацкай і Кірыла Тураўскага. У далейшым гэтая традыцыя працягвала развівацца ў кантэксце поліканфесіянальнай сітуацыі ў беларускай культуры. Біблейскія тэксты перапісваліся прадстаўнікамі духавенства і вернікамі рознага веравызнання, праваслаўнымі, католікамі, уніятамі, пратэстантамі, стараверамі, іудеямі, мусульманамі і іншымі.
Разнастайнасць гэтых помнікаў сведчыць пра багацце духоўнага жыцця даўняй Беларусі. Гэтыя традыцыі не згублены. У мінулым годзе мы з вами з задавальненнем прэзентавалі пераклады Новага Завету, падрыхтаваныя асобы праваслаўнай і руска-каталіцкай канфесіі, што сведчыць аб захаванні актуальнасці гэтых тэкстаў для нашага грамадства. Таму з асаблівай урачыстасцю мы адкрываем сёння выставу, у межах якой прадстаўлены прыярытэты сусветнай значнасці, узрост якіх дасягае 5000 гадоў. У Беларусі яны трапілі з розных краін Великабрытаніі, США, Ізраіля, Карэі, з шматлікіх прыватных калекцый, дзякуючы намаганням супрацоўнікаў нацыянальнай бібліятэкі і вядомых іх партнёраў, арганізацыя група даследавання рукапісаў. Я хочу падзякаваць усім удзельнікам праекта, намаганням якіх гэты цуд трапіў на нашу зямлю. Упэўнены, што наша супрацоўніцтва будзе пашырацца і ў будучы час нас чакаюць не менш цікавыя імпрэзы. Я адчуваю, што насамрэч многія зараз з вялікім жаданнем чакаюць пачатку экскурсіі, таму хочу толькі пажадаць нам усім, каб гэты незвычайны момант, калі мы бачым доўгачаканыя экспанаты, пакінуў моцнае ўражанне, якія зробяць нас з вами ва ўсіх сэнсах крышачку лепш. Дзякую. Александр Анатольевич. Біблія – кніга на ўсе выпадкі жыцця. Прынцыпы, выкладзеныя ў ёй шмат стагоддзяў таму назад, застаюцца актуальнымі і сёння. Яшчэ беларускі першадрукар Францыск Скарына, стваральнік першай усходнеславянскай друкаванай бібліі, казаў, што ў гэтай кнізе пачатак і канец усёй існай мудрасці. Усе законы і правы, якімі карыстаюцца людзі ў зямным жыцці, усе лекі душэўныя і цялесныя. Мы запрашаем до мікрафона мітрапаліта Мінскага Магілёўскага арцыбіскупа Тадеуша Кадрусевича. Уважаемый директор Национальной библиотеки, представники державной влады, православной церкви, інших конфессий, свету науки, культуры, дипломатичных миссий, братья и сестры, господари и господари, ladies and gentlemen. В апошние часы деятельность Национальной библиотеки Беларуси означается незвычайной активностью в галине пропаганды вечно живого и действенного Божьего Слова. В минулом году мы отзначали юбилей 500-годия выдания Библии нашего славутого першадрукара Францишка Скарыны. У библиотецы тогда отбылось шмат связанных с Библией мероприемств. Достатково только вспомнить некоторые, як, наприклад, презентація нового факсимільного видання усіх томов книжної спадщини Скарыны, яка мала місце 1 вересня 2017 року. З 15 вересня по 31 снежня відбулася вистава «Франциск Скарына и его эпоха». На виставі були представлені оригінали факсиміля першодрукованих книг 15-17 століття з Германії, Латвії, Польщі, Росії, Словакії, Словенії. Выстава як машина часу перенесла яе наведвальнікаў у эпоху, калі кнігадрукаванне толькі зараджалася. Гэтыя мерапрыемствы былі арганічна дапоўнены прэзентацыямі першых афіцыйных праваслаўнага і каталіцкага выдання новага запавету на сучасную беларускую мову, чым нам ужо нагадваў дырэктар бібліятэкі. Чвэрцьстагоддзя адраджэння духоўнасці пасля 3 пакаленняў ганенняў на веру адзначылася надзвычайнай зацікаўленасцю Бібліяй у Беларусі. Так што можна нават казаць аб тым, што ўжо патроху фарміруецца нацыянальная беларуская біблейная школа. Унікальнасць якой у тым, што яна ўключае ў сябе як заходнюю, так і ўсходнюю традыцыі перакладаў Святога Пісання. Таму лагічна, што сёння ў Мінску адкрываецца міжнародная выстава «Беларусь і Біблія». Гэта азначае, што ўклад Беларусі у папулярызацыю Бібліі і пераклады Святога Пісання угодна ацэнены. Выстава «Беларусь і Біблія» ўключае ў сябе ўпершыню прадстаўляемыя ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе некаторыя экземпляры скруткаў Мёртвага мора, старажытных рукапісаў і манускрыптаў, шмат лікіх рэдкіх выданняў Святога Пісання і, што вельмі важна, перакладаў розных канфесій. 200 унікальных экспанатаў, выставы як помнікаў біблійнай кніжнай культуры
выдатна адлюстроўваюць гісторыю паўстання, распаўсюджвання і захавання Божага Слова. Бібліі захавання. Біблія, якая з'яўляецца вечна жывым голасам Бога да чалавека. Гэта тое пісьмо, якое Бог напісаў да чалавека, пісьмо, якое заўсёды актуальнае. Ад імя каталіцкага касцёла ў Беларусі выказваю слово ўдзячнасць арганізатарам гэтай выставы, у першую чаргу Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі, якая ўзяла на свае плечы цяжар па рэалізацыі гэтага праекта, Міністэрству культуры і ўсім іншым міністэрствам, ведомствам, якія прынялі ўдзел у арганізацыі і рэалізацыі гэтага праекта. Дзякуем 11 дзяржаўным і прыватным калекцыям Злучаных Штатаў Амерыкі, Англіі, Ізраіля, Карэі і ўсім тым, хто прадставіў свае экспанаты на гэту выставу. Выказваю надзею, што яна стане яшчэ адным крокам у напрамку папулярызацыі Божага Слова, а таксама новым імпульсам да яго вывучэння і жыцця паводле яго духоўна адраджаючымся беларускім грамадстве. Нездарма святы Ян Хрызастом кажа, што прыемны луг, прыемны сад, але значна прыемней чытання натхнённых пісанняў. Там засыхаючыя кветкі, а тут квітнеючыя думкі. Там подых водаў, а тут павеў Святога Духа. Там мурам з'яўляецца цярноўнік, а тут ахоўвае Божы провад. Там стракатанне конікаў, а тут мовы прарокаў. Там задавальненне ад бачнага, а тут карысць ад чытання. Сад у адным якім-небудзь месцы, а Святое Пісанне ва ўсім свеце. Сад падпарадкоўваецца перамене часу года, а Пісанне і зімою, і летам упрыгожанае лісцем і пладамі. Упэўнены, што адкрываючыся сёння выстава Беларусі Біблія таксама будзе спрыяць далейшай міжканфесійнай кансалідацыі нашай нацыі. Да арганізатару выстаўкі і я наведвальнікаў заклікаю Божае благасловенне. Дзякуй за ўвагу. Дякую. Слово має перший проректор Інституту теології ім'я святих Мефодія і Кирила Белорусского державного університету Сергій Гордун. Добрый день, шановные браты и сестры. Я прежде за все хочу передать благословение Высокопреосвященнейшего митрополита Павла и от его имя, и так само от своего имя усіх нас повіншаваць з этой цудоўнай падзеі. Про тое, што нам усім трэба нагадваць пра Біблію і пра важнасць яе. Можна сказаць, царква гэта памятае і пастыры царквы Христовай гэта робяць. Але вось каб шырэй у грамадства несці гэтую ідэю патрэбы Слова Божага, для гэтага, я думаю, і карыснай з'яўляецца гэтая выстаўка, якая сёння адкрываецца. Я хочу нагадаць усім у сувязі з гэтым ад важнасці Слова Божага для кожнага з нас адзін маленькі фрагмент з Евангелія. Аднойчы Господь Иисус Христос говорил поучэнне у доме, и вокруг его было шмат людей, и до его подошли сбоку и кажут: «Выйди на хвилинку, там мать твоя и браты твоя, свояки подошли, хочет нечто сказать тебе». И Господь Иисус Христос в отказ сказал: «Кто мне, мать и брат и сестра? Той, кто слухает Слово Божие, мне брат, сестра и мать». Вы бачите, якими словами и як Господь поставил на якую вышыню тых, кто слухает Слово Божие и кто старается жить паводле гэтага слова. Я думаю, что сегодняшняя выставка нас на гэта натхніць.
Нават вось тут, на гэтым стендзе, мы бачым і перавыдадзеныя Тураўскае Евангелие, першую самую кнігу, якая вядома на Беларусі. Мы бачым і Слуцкае Евангелие. Мы бачым іншыя такія славутыя помнікі. І калі мы іх адкрыем, мы побачым, з якой любоўю перапісчыкі старажытныя выпісвалі кожную літару, з якой любоўю яны падбіралі застаўкі, выпісвалі буквіцы, укладаючы пры гэтым усю сваю любоў, усё сваё замілаванне, усю сваю пяшчоту, усю сваю пашану да Слова Божага. Вельмі прыемна бачыць і спадчыну скарыны перавыдадзеную. І гэта таксама важна, бо да гэтага перавыдання гэтыя кнігі былі рэдкімі і маладаступнымі. Цяпер, дзякуючы таму, што зроблена Нацыянальнай бібліятэкай, кожны чытач не толькі тут, у Нацыянальнай бібліятэцы, але і ў многіх іншых бібліятэках Беларусі можа ўзяць у рукі кнігі скарыны і паглядзець іх і пачытаць, калі хто зумее пачытаць на гэтай мове, на мове скарыны. І я думаю, што гэтая выстаўка сённяшняя нас натхніць, кожнага з нас, на тое, каб мы кожны дзень натхняліся Словом Божым. Нехта са старажытных аўтараў, я зараз не магу згадаць хто, паставіў сабе такі дэвіз: «Нулля дія сіне лінія, ніводнага дня без радка». Я памятаю, што это быў аўтар, які вырашыў, што ён кожны дзень павінен нешта напісаць. А я думаю, што натхніўшыся экспанатамі сённяшняй выстаўкі, мы можам для сябе узяць вось такі дэвіз: «Нулля дія сіне Біблія, ніводнага дня без таго, каб мы прачыталі радок свяшчэннага пісання». Дзякую за ўвагу. Выставка, якая адкрываецца сёння, гэта сумесны праект Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі і арганізацыі група даследавання рукапісаў Злучаных Штатаў Амерыкі. Вельмі прыемна, што на сённяшняй сустрэчы прысутнічае дырэктар установы група даследавання рукапісаў, прафесор філасофіі Скотт Кэрол. Калі ласка, вам слова. It's my great honor to be here for the exhibition on Belarus and the Bible. Для мяне вялікі гонар прысутнічаць сёння на гэтай выставе «Беларусь і Біблія». I want to extend my greetings to the guests here for this opening celebration. І хачу прывітаць усіх гасцей, якія прыйшлі на цырымонію адкрыцця выставы. While this exhibition celebrates the Bible, and most especially the Bible in Belarus, І хаця гэта выстава прысвечана такой кнізе, як Бібліі, прыватнасці Бібліі на Беларусі, the Bible represents a tradition that spans the ages and continents. сама Біблія уяўляе сабой традыцыю, якая ахоплівае многія эпохі і кантыненты. It's fitting that among our guests are visitors from other countries whose peoples also played a strategic role in the transmission and preservation of this important book. І даволі зразумела тое, што на гэтай выставе сёння прысутнічаюць госці з розных краінаў, народы якіх вельмі паспрыялі перадачы, перапісванню і захаванню Бібліі. As has already been observed, many of the treasures on display come from private libraries, collections, and so forth from countries including Korea, Israel, the United Kingdom, and the United States. Як сёння ўжо было зазначана, многія з экспанатаў, якія будуць дэманстравацца на выставе,
взятыя з прыватных калекцый з розных краінаў, такіх як Карея, Ізраіль, Злучанае Каралеўства і Злучаныя Штаты Амерыкі. Some representatives of the collection are here in our midst tonight, and I want to thank them for participating in this to make it a reality. І некаторыя з тых, хто прывёз гэтыя каштоўныя экспанаты, прысутнічаюць з намі сёння на гэтай цырымоніі, поэтому хочу вам выразіць падзяку за то, што вы удзельнічаеце ў гэтым праекце. Others who are not able to be here are well aware of this event and send their greetings as well to you. Тыя, хто па нейкіх прычынах не змог прысутнічаць сёння на гэтым мерапрыемстве, але сочыць за ходам падзеяў, я таксама хочу прывітаць гэтых людзей. I want to extend my deep appreciation to Director Matulski for the invitation to exhibit with the National Library and with their biblical treasures. Асаблівае слово падзякі я хочу выказаць дырэктару Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі Роману Степановичу Матульскаму за тое, што ён дазволіў нашым экспанатам далучыцца да фондаў бібліятэкі і ввогуле правесці гэтую выставу. I also want to extend my deep appreciation to Deputy Director Susha and his outstanding staff who provided invaluable support to make this joint exhibition a reality. І таксама хочу падзякаваць намесніку дырэктара бібліятэкі Александру Александровичу Сушу за тое, што ён вельмі паспрыяў таму, каб гэта выстава адбылася, і яго супрацоўнікі вельмі дапамаглі нам у арганізацыі выставы. They've worked tirelessly to display these biblical treasures and to help us in every way possible. Всі яны нястомна працавалі над тым, каб гэта выстава адбылася і всяляк садзейнічалі нашай працы. I also want to express my deep appreciation to the Ministry of Culture and other government officials from Belarus who helped facilitate this work through their agencies. І яшчэ мне хацелася б падзякаваць прадстаўнікам урада і дзяржаўных ведомстваў за тое, што яны дапамагалі нам у арганізацыі гэтага мерапрыемства праз свае ведомствы. Most especially, I want to thank my staff who, working together as a team, did an excellent job, did a lot of hard work, had a lot of hard work ahead of me. І асабліва я хочу падзякаваць маім супрацоўнікам, якія вельмі плённа папрацавалі старанна над тым, каб гэта выстава адбылася. So one might wonder how a library might do an exhibition on just one book. У некаторых з вас можа ў галаве ўзнікнуць пытанне, як можна арганізаваць цэлую выставу, прысвечаную толькі адной кнізе. But the Bible actually is not just one book. Але Біблія гэта не проста нейкая адна кніга. Depending on Judeo-Christian, your confessional, canonical position, it can have as many as 90 books in it. І ў залежнасці ад таго, якога погляду на Біблію ви прытрымліваецеся, якіх рэлігійных вераванняў вы прытрымліваецеся, для вас Біблія можа ўяўляць збор нават 90 кніг. Former colleague and director of the Vatican Library said to me, it's really the book of books, like a library in itself. І адзін мой былы калега, які працаваў у Ватыканскай бібліятэцы, некалі сказаў, што Біблія гэта сапраўды кніга кніг. The Bible is comprised of numerous books written over 1,500 years by 40 or more authors. Біблія утрымлівае у сабе мноства кніг, якія былі напісаны цягам 1500 год, і яны былі напісаны больш за 40 аўтарамі. It's originally written in Hebrew, Aramaic, and Greek. Першапачатковая арыгінальная мова Бібліі гэта старажытнагабрэйская мова, старажытнагрэцкая і арамейская мова. The Bible is kind of like a library in a book. І Біблію можна назваць бібліятэкай у выглядзе адной кнігі. In fact, it's interesting to note that the name Bible means book in Greek. Цікава зазначыць, што само слово Біблія паходзіць ад грэцкага слова, якое азначае кнігу. I appreciate the background that was given to the number of translations and printed editions today of the Bible. І я удзячны за тую фонавую інфармацыю, якая вось сёння прагучала, датычна многіх выданняў Бібліі, многіх перакладаў Бібліі, якія ёсць у друку.
Let me just add to this briefly. І хочу додати до сказаного некілька коротких слов. Today, there are over 42,000 known handwritten copies of the Bible before the invention of printing. На сьогоднішній день відомо більш за 42 тисячі виданняў і рукописних копій Біблії. Гэта тыя, што былі створаны да вынаходніцтва друкарскага станка. And imagine how many more have been lost over time through reading. Але ви можете собі уявіць, наколькі больш асобнікаў виданняў было страчана у працэсе чытання. While the texts of these copies are remarkably the same, І з одного боку ми хочемо зазначити, що текст, який утримлюється у гэтых копіях, супадає у більшості випадків, і це надзвичайний факт. very, very few identical copies have been found in the 42,000. Серед ось гэтых 42 тисяч копій вельмі мало було знайдено ідентичних, однолікових копій. So the 42,000 is like evidence for 42,000 that are now lost. Поэтому можна сказати, що гэтыя 42 тисячі копій Біблії свідчать про існування яшчэ додаткових 42 тисяч тих копій Біблії, які не дійшли до нас. And the handwritten tradition continues on after the invention of printing. І рукописна традиція передачі Біблії протягує своє існування після винаходництва друкування. Tens of thousands of handwritten copies in multiple languages that took a year or more to copy. Створаються і створалися десятки тисяч рукописних копій Біблії, на вироб яких часто потрачено було більше за год, кілька років. No other book compares. І нема ні одної книги, яка порівналася б з Біблією. The printed copy is a similar kind of story, more printed copies in more languages, in more places than any other book. То ж саме тичиться і друкованих копій Біблії. Так само Біблія та книга, друковані копії якої по своїй кількості перевзаходять копії любої іншої книги у світі. In fact, the Bible was at the center of the innovation of bookmaking. Більш того, треба зазначити, що Біблія знаходилася у центрі тих нововведень, які були зв'язані з винаходництвом друкарського станка. I'll just give you very few examples. Приведу всього тільки кілька прикладів. The first examples of the format of a book were in the Bible. So they were scrolls before, and it was Christians followed by Jews began using the Bible in this form. Наприклад, така річ, як формат книги. Його возникненням ми обов'язані Біблії, тому що менавіта Біблія почала видаватися у такому вигляді. До гэтага біблійські тексти існували у вигляді скрутків. Almost universally, the first book printed in different languages is the Bible. І амаль для всіх країн справедливо одно правило. Перша книга, яка видавалася на національних мовах у друку, була Біблія. Part of this is an issue of supply and demand. People wanted it. Printers knew that. It was a way to make money. Частково, конечно, гэта было звязано з тим, що існував попит на гэту книгу, а люди жадали бачити Біблію на своїх національних мовах, ось поэтому вона і друкувалася. But what spread with this book was literacy. People began to read, like the director. They taught children to read, and it expanded. It helped to expand knowledge. І з узникненням друкованих копій Біблії зв'язаний рост письменності. Люди вчилися читати і писати, як вже було зазначено. Починали створюватися школи, де дітей вчили письму, читанню. І це робилося у тим ліку, дякуючи друкованим виданням Біблії. The biblical traditions shared by both Jews and Christians, and even a broad base of secular people. Біблійна спадщина з'являється огульною для юдеїв і християн, а так само більш широка культурного пласту, світської культури. It's fitting that this exhibition celebrates different traditions' contribution to the preservation of this book.
І поэтому досить зразумела, чаму на гэтай выставе узвышаецца такая кніга, як Біблія, якая адыграла такую значную роль у развіцці кнігадрукавання. While ancient scrolls, papyri, and manuscripts give the backdrop of how the Bible came to us, І з одного боку, усі гэтыя старажытныя рукапісы і папірусы уяўляюць сабой гістарычны фон, на якім Біблія развівалася, стваралася, перадавалася. the crowning jewel of this exhibition are the treasures from the National Library here. З іншого боку, треба сказати, що сапраўднымі жамчужинамі гэтай выставы з'яўляюцца экспанаты, прадастаўленыя Нацыянальнай бібліятэкай Беларусі. It's fitting that we celebrate here the enormous contribution made by Belarusians to the preservation of the Bible. І вельмі да месца вось на гэтай выставе тое, што мы таксама звяртаем увагу на той вялікі ўнёсак, які зрабілі беларусы, беларускія дзеячы у распаўсюджанне Бібліі. The planning for this exhibition began a year ago, but its genesis began hundreds of years before Scarina. Планаванне вось гэтай выставы пачалося каля года таму назад, але ж сама гэта ідэя ў зародку існавала яшчэ задоўга да Францішка Скарыны. We hope this exhibition will give you a greater appreciation for the treasures and resources of your wonderful National Library. А мы спадзяемся, што гэта выстава дазволіць наведвальнікам яшчэ больш глыбока ацаніць увесь той скарб, які уяўляюць сабой гэтыя экспанаты. And also a better appreciation for the Book of Books that has had such an enormous influence in this place and elsewhere. А таксама яшчэ больш ацаніць тое значэнне, якое мае кніга кніг, якой прысвечана гэта выстава. On behalf of my staff, we look forward to our next month with you. Thank you. І ад імя всіх сваіх супрацоўнікаў, калегаў, я хочу сказаць, што мы вельмі чакаем сумеснай працы з вами на працягу гэтага месяца. Дзякуй. Вялікі дзякуй. Паважаныя сябры, вельмі прыемна, што гэты праект выклікаў сапраўдную зацікаўленасць. Аб гэтым сведчыць вялікая колькасць гасцей, якія прысутнічаюць на гэтай сустрэчы. На жаль, памяшканне музея кнігі, дзе размешчана выстаўка Беларусі Біблія, не дазваляе змясціць адразу ўсіх жадаючых. Таму першымі да знаёмства з экспазіцыяй мы запрашаем ганаровых гасцей, якія атрымалі на пачатку мерапрыемства запрашэнні у экскурсійныя групы А, Б і С. Калі ласка, праходзьце.